На гэтым тыдні стане больш аблокаў і ападкаў. Па прагнозах сіноптыкаў надвор'е будзе нагадваць познюю восень. Заўтра магчымы кароткачасовы дождж, але дзякуючы сонечным промням тэмпература паветра ў дзённыя гадзіны яшчэ павысіцца да 20 цяпла. Значна пахаладае ў чацвер. На тэрыторыі Мінскай вобласці падзьме паўночны вецер і пройдуць дажджы. А ў пятніцу ў прагнозах начныя замаразкі, месцамі да -3, і днём да 10 градусаў цяпла. Пик холода на предстоящей неделе придется как раз в выходные дни. Дождей будет немного, но будет в нашу территорию поступать холодный северный воздух. И температура воздуха в субботу ожидается ночью местами 0-3 заморозки. И там, где будет побольше облаков, +1, +4. Дневная температура от +4 по северу до +11 по югу. Холоднее еще будет в воскресенье. Здесь уже на большей части территории прогнозируются заморозки 0-5. Там, где ожидается облачность +1, +4. И дневная температура будет в тех же пределах +4, +11 градусов тепла. Але пахаладанне не будзе доўгім. Паводле папярэдніх прагнозаў, восеньскае цяпло вернецца да нас у наступны панядзелак.